Владимир Короткевич. Урывак з рамана «Каласы пад сярпом тваім». Бог дзяліў між народамі землі. Адным тое, другім тое. Прыйшлі беларусы. Вельмі ж пану Богу спадабаліся. Ён і пачаў нас надзяляць. Рэкі вам даю, поўныя, пушчы нямераныя, азёры нялічаныя. Спёкі ў вас ніколі не будзе, але і холаду пагатоў. Зажэрцеся на багатай зямлі, вам не дам, каб былі увішныя, кемлівыя, працавітыя, але і голаду ў вас ніколі не будзе. Наадварот, у голад шмат багацейшыя людзі будуць да вас прыходзіць. Не ўродзіць хлеб, то ўродзіць бульба, а яшчэ звяры і дзічына ў пушчах чародамі, рыбы ў рэках касякамі, пчолы ў борцях мільёнамі, а травы, як чай, не будзе голаду. Жанчыны ў вас будуць прыгожыя, дзеці дужыя, сады багатыя, грыбоў ды ягад заваліся. Людзі вы будзеце таленавітыя, на музыку, песні, вершы здатныя, на дойлідства таксама. І будзеце вы жыць ды жыць. Ну як? Тут яго Міколка ў бок штурхае. Пане Божа, ды вы падумайце, гэта ж вы ім рай аддаяцё. Гэта ж вы, Божа мой! Ды яны пры іх языкатасці усіх з сапраўднага раю перавабяць. Яны ж языком менцяць, дай Бог нам з вамі. Бог падумаў, крэкнуў, але адбіраць не будзеш. Сапраўды, ёсць яна ўжо зямля. Лані бягуць, лес варушыцца, рыбы чаўны з вады выцісняюць. Дрэвы да сонца. Добра, кажа. Зямля будзе рай. Антон Янковскі. Вярнуўшись у родную хату. Вярнуўшись у родную хату, народны прысеўшы пару, ты скажаш: «Дзень добры, мой тата!» Падумаць, прайшло столькі год, маршчыністы твар усміхнецца і скажа: «Мінаюць гады, але застаюцца навечна святымі сям'я, дом, бацькі». Вярнуўшись у родную хату з сям'ёй за святочным сталом, сустрэўшы за платкай каляды, успомніш дзяцінства сваё. І рэха малітвы сумеснай гучыць, як бацькоўскі наказ. Вас можа раскідаць па свеце, але прылятайце да нас. Вярнуўшись у родную хату, адкуль п'е крыніца твая, цяпер, дзе адно маці з татам стаяць ля пустога двара. І вуліцай зноў выглядаюць, калі ў дом вярнуцца сыны, а дзеці лісты дасылаюць: «Вам дзякуй, што ў свеце ёсць вы». І робішся зноўку багатым ад шчырых усмешак і слоў, вярнуўшись у родную хату да родных, любімых бацькоў.